з вами. Читання Святого Євангелія паводле Яна. У той час Єсус узняв вочы свае да неба і сказаў: «Ойча, прыйшла гадзіна, услаў Сына свайго, каб і Сын Твой уславіў Цябе. Ты даў Яму уладу над усякім целам, каб Ён даў жыццё вечнае ўсім, каго Ты даў Яму. А вечнае жыццё ў тым, каб спазналі Цябе, адзінага праўдзівага Бога, і таго, каго Ты паслаў, Езуса Хрыста. А уславіў я Цябе на зямлі, выканаўшы справу, якую Ты даручыў мне зрабіць. А цяпер Ты, Ойча, услаў мяне ў сабе хвалою, якую меў я ў Цябе перад існаваннем свету. Я абвясціў імя Тваё людзям, якіх Ты даў мне са свету. Яны былі Тваімі, і Ты даў мне іх, яны захавалі Слово Тваё. Цяпер яны пазналі, што ўсё, што Ты даў мне, ад Цябе паходзіць. Бо словы, якія Ты даў мне, я даў ім, а яны прынялі іх і сапраўды пазналі, што я выйшаў ад Цябе, і паверылі, што Ты паслаў мяне. Я за іх прашу. Не за ўвесь свет прашу, але за тых, каго Ты даў мне, бо яны Твае. І ўсё маё гэта Тваё, і Тваё гэта маё. Я уславіўся іх. Я ўжо не ў свеце, але яны яшчэ ў свеце, а я іду да Цябе». Гэта слова Пана. Лаваны браты і сёстры, шановныя радыёслухачы, бачым сёння, скажем, так сказаць, першыя дні маладога касцёла, калі ўжо развіталіся з Езусам, Езус узышоў у небаўшэсці на неба, але яшчэ не атрымалі Духа Святога і вяртаюцца дадому, скажем, і перажывае такі стан касцёла чакання, цярпення, страху, можна сказаць, паміж тым, што было, і тым, што іх чакае. І як зазначае аўтар дзеяў апостальскіх святы Лука, што гэта ўсё адбывалася на Аліўнай гары. Аліўная гара адыграла вельмі важную ролю ў жыцці Езуса. Адтуль Езус абвяшчае сваю такую моцную прамову, дзе, можна сказаць, прадказвае лёс Іерусаліма, тое, што з ім станецца, вельмі суровую прамову. Там Езус таксама плачыць над лёсам Іерусаліма і тым, што яго чакае. З Аліўнай гары Езус пачынае свой урачысты трыумфальны ўезд у Іерусалім. І ўрэшце там Езус моліцца, сцякаючы крывавым потам падчас сваёй мукі. Гэта месца, дзе пачынаўся, нараджаўся касцёл, і вось там Езус таксама уваходзіць у неба. Скажем, пакідае апосталаў, абяцае ім заўсёды быць разам з імі, абяцае чарговы раз свайго Духа Святога, абвяшчае суцяшыцеля. У Евангеліі Лукі, памятаем, што Лука, ён напісаў і Евангелій, і з'яўляецца аўтарам дзеяў апостальскіх. І вось калі паглядзець так крыху больш шырока на гэта Евангелие, на яго структуру, бачым, што Езус там увесь час знаходзіцца ў падарожжы, увесь час яго мэта, тое, куды ён кіруецца, гэта Іерусалім. Все бліжэй, усе падзеі так апісаны, так складзены, што Езус набліжаецца да Іерусаліма. У месцы, дзе касцёл, малады касцёл пачынае сваю гісторыю. Езус збліжаецца да таго, ведаючы, што яго чакае, ведаючы, збліжаецца да сваёй мукі, васкрасення, да цярпення. І там пачынаецца малады касцёл. І вось гэты малады касцёл, пасля небаўшэсця, чакаючы на Духа Святога, трывае ў малітве. Вось у момант найцяжэйшы, найбольш такі цяжкі для іх, калі адбыліся ўсе гэтыя падзеі, яшчэ не мелі моцы Духа Святога, яны баяцца выйсці на вуліцы, яны не ведаюць, ці заўтра яны будуць жыць, яны схаваныя ў 4 сценах, сабраныя разам у страху, у нейкай пачуцці, можа, безнадзеі, пачуцці страты нейкай. Атрымалі, здаецца, вось зноў атрымалі Езуса, яго няма, чакаюць нечага незразумелага, невядомага, нейкага Духа Святога, не разумеюць, што гэта. Вось так сядзяць, яны моляцца. Тое, што іх слушае, гэта малітва разам. І сёння у нейкім сэнсе мы таксама перажываем падобную сітуацыю, таксама схаваны у сваіх дамах, таксама часта не можам выйсці, баімся за будучыню, і не толькі за здароўе, увогуле за жыццё і за лёс, і ці будзе нам што есці.
зачыненыя са страху перад іншымі людзьмі, з нейкай злосці ўзаемнай, которой сёння много. І часта у парафіях, не толькі нашай, ва ўсёй Беларусі і ва ўсім свеце, у большасці, скажем, жыццё вельмі прытармазіла. То есть толькі сакраменты засталіся, святая імша, споведь і сакраменты. Больш нічога, ні катэхез, ні лагероў, ні навучанняў, ні бежмавання, ні першай камуніі, нічога. Все як бы стало. І што нам цяпер рабіць? Можам задаць пытанне. Ёсць што рабіць? Седзячы ў дамах, можам маліцца, трываць у малітве. І я недавно чуў такое, чытаў, скажем, такую інфармацыю, што падобна ў Меджыгор'і Маці Божая чарговы раз аб'явілася. Зноў жа, гэта не афіцыйная нейкая пазіцыя касцёла, не неафіцыйнае нешта, каб не браць гэта як дагмат, але нейкая, скажем, ідэя ў гэтым, добрая думка ў гэтым ёсць, што Маці Божая ў Меджыгор'і сказала, што нарэшце, дзякуючы гэтай пандэміі, людзі пачнуць маліцца нарэшце. І ці сказала яна, ці не сказала, гэта не важна, але у гэтым праўда ёсць. Можа, нарэшце свет пачне звяртацца да Бога. Вось калі нам здаецца, што няма што рабіць, калі не ведаем, што са сваім жыццём, што са мной станецца, ёсць час, каб трываць у малітве. Разам у малітве у нашых дамах. І сёння бачым, скажем, у гэты момант апостолы трываюць у малітве з страху перад цярпеннем. Яны перажылі цярпенне і не ведаюць, якое цярпенне іх яшчэ чакае за Хрыста. Вельмі прыгожыя словы вучыць нас апостол Пётр у другім чытанні, кажучы пра цярпенне, якое прыносіць радасць. Калі прымаеце удзел у муках Хрыста, радуйцеся, каб у час аб'яўлення вы ўсцешыліся і ўзрадаваліся. Цярпенне за Хрыста, але сапраўды за веру, за Хрыста, калі я цярплю, гэта дае радасць, гэта дае пачуццё пэўнай споўненасці, гэта дае пачуццё нейкага такога ўнутранага камфорту. Не, што мне лёгка і весела, але ёсць тады пачуццё камфорту. Але мы вельмі часта блытаем свае жыццёвыя розныя нязгоды, няўдачы, памылкі, блытаем з такім цярпеннем, са сваім крыжом. Так? І тады гэта нараджае ў нас смутак. Не ведаю, працу страціў, хвароба нейкая здарылася, нават такая сітуацыя, дома алкаголік нехта п'есць увесь час. Гэта мой крыж, мы называем. Калі мы плацім за, скажем, наступствы, нясем сваіх памылак, сваіх грахоў, сваіх выбараў, таксама называем гэта цярпеннем. І чаму яно не прыносіць нам радасць? Таму што гэта не цярпенне за Хрыста. Кажа апостол Пётр, таму няхай ніхто з вас не церпіць як забойца, альбо злодзей, альбо як злачынец, альбо як сквапны да чужога. Вось мы часта церпім, таму што мы сквапныя да чужога. Нам чаму іншым можна, мне не можна? Чаму іншыя маюць тое, што я не маю? Чаму іншым лягчэй жывецца, а я вымушаны так цярпець? Гэта не цярпенне за Хрыста. Гэта пыха свая. Это наш людскі эгоізм, часта наступствы нашых слабасцяў, выбараў, которые мы нясем. Цярпенне за Хрыста, яно канкрэтнае. Калі я цярплю як хрысціянін, за тое, што нашу гэтае імя, і не за тое, што я нейкі там ёсць, які ёсць, толькі за імя Хрыста, таму што Христос ёсць Богам. І такого цярпення вельмі шмат. Паглядзіце, сёння 21 стагоддзя, да сённяшняга дня у краінах, і ў Кітаі, у Індыі, нашы айцы расказваюць, у Індыі працуюць, у арабскіх краінах. Шмат хрысціян да сённяшняга дня аддае сваё жыццё. Самая пераследуемая група на свеце – гэта хрысціяне, якіх пераследуюць ажно да праліцця крыві. Вельмі шмат. І ў тых краінах, парадаксальна, дзе ёсць пераслед, там колькасць хрысціянаў расце, там расце ўзровень веры і духоўнасці таксама людзей, свядомасці, хто такі Бог, а хто такі я. Вось гэта цярпенне за Хрыста. У нас і ў тых краінах, дзе, скажем, веру можам свабодна вызнаваць, дзе ўсё маем, і я асмелюся Беларусь залічыць, такой краіны, дзе мы маем, ўсё, каб жыць. Часта пачынаем, скажем, не задавольвацца тым, што маем, пачынаем блытаць свае, скажем, памылкі маладосці ці наступствы, якія я цягну, ці няшчасці, якія адбываюцца, называем гэта крыжом. Так, сапраўды, часам гэта незалежныя ад мяне абставіны, гэта крыж. Але нават сітуацыя
такая, наприклад, дома нехта п'е. Это мой крыш такі, так? Не хачу ўсіх тут пад адну нейкія рамкі вешаць, але можам задаць пытанне, а чаму? Ці гэта сапраўды крыш, ці можа я недастаткова любіў, што гэты чалавек такой увайшоў. Можа я не смог быць падтрымкай, можа я не даў нейкае дабро, любоў, цеплыню, што так пачалося. Можа гэта не крыж, які паслаў мне Бог, толькі вось наступны ўсяго. Не, можа, не до конца моя віна таксама. Але вельмі важна, што цярпенне сапраўднае, цярпенне за Хрыста — это не асуджэнне мяне як чалавека. Это цярпенне, дзе я цярплю як хрысціянін. І далей кажа цікавыя словы апостол Павел. Калі ж нехта, апостол Пётр, калі ж нехта церпіць як хрысціянін, няхай не саромеецца, але праслаўляе Бога за гэтае імя. Вось ці часам мы не саромеемся таго, што носім тытул хрысціян. Часта нашы знаёмыя у працы, суседзі, у школе, у універсітэце могуць пытацца, што вось ты ходзіш у касцёл, ты ў царкву, і мы пачынаем як бы апраўдвацца з гэтага. Веруючы, практыкуючы, мы не, скажем, не адмаўляемся, не падманваем, але пачынаем як бы апраўдвацца, як з нейкага калецтва. Што так, бо я веру, гэта імя, якое мы павінны насіць з гонарам. І так з гэтага могуць смяяцца, з гэтага могуць здзеквацца, пажартаваць, але гэта тыя людзі, якія смяюцца, яны прайграюць. Яны знаходзяцца ў вельмі небяспечным становішчы. Людзі, якія паміраюць і даюць жыццё за Хрыста, яны ніколі не пасаромеюцца гэтага імені. А часта мы да свайго хрысціянства, сваёй рэлігійнасці, ці таго, што мы практыкуючы, мы адносімся, такая вось сфера майго жыцця, которая няхай лепш, каб засталася асабістай, каб ніхто гэтага не бачыў і не пачуў, як такое калецтва ў пэўным сэнсе. А Езус у Евангеліі кажа вельмі выразна: жыццё вечнае ў тым, каб спазналі цябе, адзінага праўдзівага Бога. Жыццё вечнае ў пазнанні праўдзівага Бога. Вось ці мы пазналі Бога. Гэтае пазнанне ў Бібліі мае вельмі глыбокае значэнне. Не такім нейкім філасафічным сэнсе філасофіі грэцка-рымскай, інтэлектуальна, што вось з'яўляецца хто пачаткам, я чуў пра Бога, я ведаю, веру, што Бог стварыў свет. Это не пазнанне розуму. Пазнанне — гэта нейкае такое больш глыбокае усімі сферамі свайго жыцця прыняцце Бога, што мне, калі я пазнаю сапраўднага Бога, мне ў жыцці больш нічога не патрэба. Усё здаецца проста такім непатрэбным, пустым, лішнім такім, ад якога адракаліся. У старым запавеце, калі чалавек пазнаў Бога, ён адракаўся ад усяго. Прарокі, суддзі, кіраўнікі, вось Божыя людзі, яны выракаліся ўсяго. Адно толькі, каб збыць Богам. Гэта ёсць тое пазнанне. Усё, што не звязана з Богам, пачынае быць для мяне цяжарам, пачынае мяне, скажем, прыгнятаць. Вось гэта пазнанне Бога, такое злучэнне свайго сэрца з ім, што мне больш, скажем, для шчасця ў жыцці нічога не патрэбна. Я пазнаў Бога. Далей пазнанне у Бібліі — гэта такая свядомасць, што апроч Бога я нічога больш не патрабую. Вось я маю больш, чым Бог, мне ніхто нішто не можа даць. Як жа нам часта далёка такога сапраўднага пазнання? Як жа нам далёка да вечнага жыцця, таму што ўвесь час за нечым гонімся, нешта нам не хапае, нечым мы незадаволеныя. Зноў жа, пазнанне ў Бібліі таксама часта ўжываецца ў значэнні нават блізкіх фізічных, сексуальных адносін у сям'і. Абрам пазнаў сваю жонку і нарадзіла яму сына Ісаака. Так? Это такое злучэнне, якое, скажем, двое становіцца адным цэлым, нараджаецца новае жыццё. Пазнанне, гэта пазнанне Бога, это таксама пазнанне пэўнага Божага плану. Чалавек ведае, што Бог ад мяне чакае. Прарокі часта казалі: Бог сказаў, Бог адкрыў мне, Бог мне паказаў. Вось хто з нас сёння асмеліцца сказаць такія словы? Ці ўвогуле ці хоць раз у жыцці я меў такое перакананне, ці мог так сказаць, што Бог мне паказаў, Бог мне сказаў: так мне не здаецца. Такое, як бы 50 на 50. А сапраўднае пазнанне Бога, яно дае пэўнасць. Мы ведаем, што ёсць Божай волі ў маім жыцці. І зусім ніколі не пераблытаем гэтага з маімі планамі. Ведаем, што ёсць Божай воляй. І гэта нас не прыгнятае.
Ці вось бачым, і ці умеем і хочам бачыць Бога у здарэннях нашага жыцця, тым, што з намі адбываецца. Бо часта Бога мы абмяжоўваем да касцёла, да малітвы, да нейкай духоўнай часткі майго жыцця, да нейкіх святаў перажываных разам. Раніцай стаў памаліўся, там перад абедам, вечарам імшу паслухаў, ці ў касцёл схадзіў. Вось гэта маё перажыванне Бога. Біблію пачытаў. І гэта месца, у якіх ёсць Бог. Не. Ці бачу Бога я у звычайных рэчах, которые са мной адбываюцца. Калі ем, маю што есці, дзякуючы Богу. Добрае надвор'е. У розных сітуацыях цяжкіх, можа канфліктных, у нейкіх выпрабаваннях, которые сустракаю, тым, што адбываецца са мной у працы, на вучобе, у абставінах, которые са мной здараюцца. Таксама ёсць Бог. І ёсць пэўная Божая воля. Так не ўсё механічна адбываецца па Божай волі. Это наши выборы, наши помылки, наши рашэнні таксама. Бог даў нам свабоду і даў выбор. І ці я імкнуся яго заўважыць. Ці няма ў мне такога падзелу, што вось тут духоўнае жыццё, ну а тут маё жыццё, мае крыжы, з которымі я змагаюся. Езус напрыканцы з гэтай сваёй глыбокай, вельмі цяжкой малітвы, каб яе зразумець, кажа такія, крыху дзіўныя словы. Я за іх прашу, не за ўвесь свет прашу, але за тых, каго ты даў мне. Як бы Езус выбірае нейкіх тых, каго ён больш любіць. І сапраўды, Езус кажучы гэтыя словы, ён кажа, бо яны твае, гэта значыць, яны не з гэтага свету. Пакуль што яны яшчэ ў гэтым свеце. Вучні Хрыста — гэта тыя, хто не з гэтага свету. Езус мае на ўвазе, калі пачытаць нават увесь гэты фрагмент у кантэксце Евангелія, то Езус мае на ўвазе, што свет ужо знаходзіцца пад уладаю зла. Ужо. І гэта канчаткова. Езус перамагае гэтае зло, і свет далей знаходзіцца ва ўладзе сатаны, пакуль Езус не прыйдзе другі раз. Толькі з гэтай улады Езус хоча і можа выцягвае ўсё больш людзей. І наша заданне як хрысціянаў, як вучняў удзельнічаць у гэтым, каб выцягнуць людзей з-пад улады свету. Але свет сам па сабе страчаны. І не трэба сябе падманваць, ёсць месцы, асобы, структуры, якія не належаць Богу. Не належалі і не будуць яму належаць. Яны ўжо не тое, што страчаны, шанс ёсць для кожнага. Але іх дарога — гэта не вечнасць, гэта не шчасце. Ім наканавана жыццё без Бога, потому што так яны збудаваны і так гэтага чакаюць. Часта мы жывем, у большасці людзі, скажем, не веруючы, не практыкуючы, але часта хрысціяне паддаюцца такой спакусе. Такім, маючы латарэйны білет, але яшчэ не ведаем, ці выйгралі, ці не выйгралі. Так, я грэшны, але вось там у касцёл скажу, можа, нейкую веру праявіў. Можа, калі дадзем на гэты свет, вось ужо старэйшы буду, там падумаю пра Бога. А можа, калі памру, можа, Бог прабачыць такое. А можа і не, можа ўжо такое. Жывем, чакаючы латарэю. Гэта канкрэтныя выбары. Жыццё вечнае — гэта пазнанне Бога і канкрэтныя рашэнні, выбары, канкрэтныя прынятыя мною рашэнні. Вось у апошніх часах, скажем, шмат пахаванняў, на тыдні нават было шмат пахаванняў, скажем, і яны не былі не вірусныя, не ад хваробы, але проста звычайныя людзі далей паміраюць ад розных рэчаў. І цікава, што калі праязджаеш цяпер на могілкі нашы, думаю, не толькі нашы, вельмі шмат пахаванняў. Адначасова па 5 можа быць пахаванняў. І ў такі момант глядзіш, як растуць нашы могілкі ў напрамку лесу туды. І задумаешся тады. І па-рознаму. Вось людзі, которые жылі Богам, которые ведаюць, што такое Бог, которые спрабуюць сваё жыццё з Богам будаваць, канешне, гэта раставанне, гэта смутак, гэта трагедыя, часам нечаканая, смерць часам чаканая, але ты перажываецца неяк з пачуццём веры і з надзеяй на жыццё вечнае. А чалавек, які жыў без Бога, ён стаіць перад гробам, ён кідаецца, ён плача, ён п'яны, і не можа трымаць сябе ў руках, і не ведае, што зрабіць, таму што жыццё траціць сэнс. Ён не чакаў, што так можа адбыцца, што хто-то з маіх блізкіх можа адысці. Вось гэта ёсць такое жыццё латарэі. Ці мы жывём менавіта латарэі, ці маем перакананне, што Бог сапраўды
ёсць Панам. І наколькі мы пазналі Хрыста, ці наша пазнанне не абмяжоўваецца да звычайных ведаў пра Бога і што трэба Богу пакланяцца, каб мяне не пакараў. Вось гэта такая вельмі небяспечная ментальнасць. Пазнанне Бога знакам таго, што я пазнаю Бога, з'яўляецца такая свядомасць, што мне для шчасця мне больш нічога не патрэбна. Толькі тое, што я ведаю Езуса Хрыста, якога ў мяне ніхто не зможа забраць. Усё іншае пустое. Аман.